Найбольшая колькасць выяўленых парушэнняў прыродаахоўнага заканадаўства прыпадае на парушэнне правіл лесакарыстання 277 выпадкаў. У галіне рыбалоўства і палявання адпаведна 234 і 94 выпадкі. Абласная інспекцыя нагадвае, што замах на цэласнасць прыродных багаццяў можа прыцягнуць за сабой як адміністрацыйную, так і крымінальную адказнасць. Дарэчы, у межах апошняй за 9 месяцаў узбуджана 45 спраў. З незаконнага абарачэння канфіскавана 44 адзінкі агнястрэльнай зброі, а таксама амаль 20 тысяч метраў сетак. 12 тысяч былі здадзены добраахвотна. З аднаго боку, прыродаахоўнікі робяць усё магчымае для захавання жывёльнага і расліннага свету, з іншага расце і адказнасць саміх грамадзян. Около 40% выявленных нарушений – это результат работы наших государственных инспекторов по реакции и обращению на гражданам, на их жалобы по готовящимся или совершающимся правонарушениям в природоохранной сфере. Большинство граждан нашей Брестщины – это законопослушные люди с чувством активной жизненной позиции, которые стремятся сохранить и приумножить природные богатства нашей области. Звярнуцца з інфармацыяй пра нанясенне шкоды навакольнаму асяроддзю, рыбалку альбо паляванне з выкарыстаннем забароненых прыстасаванняў, а таксама пра іншыя парушэнні прыродаахоўнага заканадаўства можна па тэлефоне даверу ў Брэсце 25 50 00.